Прадстаўнічая дэлегацыя сусветнага банка з візітам наведала Магілёўшчыну. Удзельнікі дэлегацыі абмеркавалі з кіраўніцтвам вобласці не толькі дзеючыя праекты, але ў першую чаргу перспектыву далейшага супрацоўніцтва. Як адзначыў на сустрэчы старшыня аблвыканкама Уладзімір Даманеўскі, да гэтага часу цеснае супрацоўніцтва з Беларусю працягам у чвэрцьстагоддзя было паспяховым. На Магілёўшчыне зараз рэалізуюцца два буйныя праекты ў сферы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Гэта развіццё сістэм водазабеспячэння, які ўключае 8 буйных мерапрыемстваў. Тэрмін іх завяршэння верасень 2018-га. І другі праект выкарыстання драўнянай біямасы для цеплазабеспячэння, які на сёння поўнасцю завершаны. Кіраўніцтва вобласці выступіла з прапановай унесці яшчэ шэраг мерапрыемстваў па развіцці сістэм водазабеспячэння, якія плануецца зрабіць за лік пазыкі сусветнага банка. Акрамя гэтага, з фінансавай падтрымкай сусветнага банку Магілёўшчына плануе мадэрнізаваць і палепшыць энергаэфектыўнасць шматкватэрных дамоў, дзе спажыванне цеплаэнергіі не адпавядае сучасным патрабаванням. Это позволит Магілёўскай области прежде всего при существующей ситуации снизить потребление тепловой энергии в жилищном секторе, соответственно, при существующих субсидируемых тарифах для населения сократить бюджетные субсидии на покрытие той части тепловой энергии, которую субсидирует государство. А самое главное, это даже не деньги, не тепло, не природный газ. Самое главное – повысить уровень и комфортность жилья тех людей, которые живут в в том жилищном фонде, который был построен по нормам Советского Союза. Магілёўскі бок так само выказал спадзяванне у далейшем супрацоўніцтве у сферы адукации и аховы здоровья. Так, у прыватности, Магілёўшчына разлічвае на удзел сусветнага банка у финансовании капитального ремонта и поляпшэння материально-технической базы 19 установ адукации Магілёўскай области.